Мы поставили перед собой мету у год 150 угоддзе нашага выдатнага фотамайстра зрабіць такі вось экспазіцыйны тур, можна лічыць, у Беларусі, Швейцарыі, Санкт-Петербургу, які прысвечаны спадчыне гэтага чалавека. Спадчына вядома, імя таксама знакамітае, але далёка не кожны ведае, што гэты цудоўны чалавек родам з Мінска, тое, што ў яго беларускія корні, таму, канешне ж, нам прыемна менавіта ў беларускім кантэксце падаць вось той фатаграфічны матэрыял. Ну і безумоўна прадставіць вось шэраг тых партрэтаў знакамітых персон і ваенных дзеячаў, палітычных, грамадскіх, артыстаў, якіх у розны час фатаграфаваў Маісей Напельбаум. Такім чынам прадстаўлена эпоха. Эпоха праз асобы, канешне ж, асаблівасць, што мы прадставілі ўсё ж такі арыгінальныя творы, арыгінальныя фатаграфіі. Такія выставы варта рабіць. Я памятаю, як некалькі месяцаў таму мы зладзілі выставу Пётра Шумава. Ён, на вялікі жаль, асацыюецца і з Францыі, і з Расіі, і мала хто ведае, што ён мае беларускія карані, ўсё ж такі яго талент, яго постаць асоба фарміраваліся ў тым ліку і на беларускай зямлі, і таму вось гэтае беларускае, да, умоўна значэнне адыгрывае вялікую ролю.